Фотографія, адпечаткі пальцаў, подпіс, усяго некалькі хвілін і заяўка аформлена. Праз 15 дзён новыя дакументы, ID-карта і біяметрычны пашпарт будуць гатовыя. І калі тыя, хто атрымлівае дакументы старога ўзору, першапачаткова звяртаюцца да башпартыста ў разлікова-касавы цэнтр ці ў сельсавет па месцы жыхарства, то аформляць заяўку на ID-карту і біяметрычны пашпарт трэба ў аддзяленні па грамадзянстве і міграцыі. Загадзя трэба толькі аплаціць паслугу. Кошт вырабу ID-карты – 1,5 базовыя величині, а за выраб біометричного пашпорта потребуется заплатить 2 базовые. Так удобнее, она компактнее, пластиковая под защитой. Мне просто удобнее будет. Но я прочитал, и плюс там какие-то есть бонусы на будущее, там, которые турфирмы что-то принимают и так далее. То есть я в детали не углублялся, но этих небольших плюсов достаточно, чтобы в эту сторону склониться. Плюс быстро делается, удобно все. ID-карта выкарыстоўваецца ўнутры краіны. Гэта не толькі пасведчанне асобы, гэта і база даных, у якой ёсць уся неабходная інфармацыя пра чалавека. Гэты дакумент таксама будзе даваць права электроннага подпісу шляхам уводу асабістага ключа доступу. Біяметрычны пашпарт выкарыстоўваецца для выезда за мяжу. У ім змяшчаецца персанальная інфармацыя ўладальніка, чып і месца для віз. Ніякіх іншых адзнак, акрамя віз, у пашпартах новага ўзору не прадугледжана. С 1 сентября на территории Молочинского района по настоящее время выдано порядка 200, даже более документов именно гражданам Беларуси, удостоверяющим личность, а также для выезда за границу биометрического нового образца. Особым спросом данные документы пользуются сейчас у граждан, которые активно пересекают границу Республики Беларусь, работают за рубежом, там дальнобойщики такие как профессия, то есть некоторые даже заказывают по 2 документа именно для выезда за границу. У аддзяленні па грамадзянстве і міграцыі нагадалі, што абавязковай замены дакументаў на біяметрычнае не прадугледжана. Пашпарты старога ўзору да заканчэння іх тэрміну дзеяння па-ранейшаму можна выкарыстоўваць як унутры краіны, так і пры выездзе за мяжу. Калі падышоў тэрмін замены пашпарта, то таксама не абавязкова атрымліваць біяметрычны. Можна выбраць ці стары варыянт, ці новы. Але калі аднойчы вы ўжо выбралі біяметрыю, вярнуцца да ранейшага варыянту будзе немагчыма. Як распавялі ў АГІМ, тэрмін вырабу пашпарта старого узору 1 месяц, а вось документы нового узору выдадуць у 2 разы хутчэй. Общий срок по изготовлению документа 15 рабочих дней. Есть ускоренный порядок, это 10 рабочих дней, то есть за каждый документ добавлять нужно по 1 базовой, то есть это по 29 рублей. И срочный порядок, это 5 рабочих дней, стоит эта услуга 2 базовые. З увядзеннем новых дакументаў у аддзяленнях па грамадзянстве і міграцыі з'явілася яшчэ адна паслуга – выезд на дом. Супрацоўнік з мабільным комплексам па заяўцы выязджае для збору біяметрычных даных. Гатовыя дакументы грамадзянам таксама ўручаць дома. Паслуга платная. Праваахоўнікі адзначылі, што цікавасць да новых дакументаў расце, а пазней, калі нарэшце ў многіх краінах здымуць ковідныя абмежаванні і з'явіцца магчымасць падарожнічаць, колькасць жадаючых аформіць ID-карту і біяметрычны пашпарт значна павялічыцца. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.